Вітаначкі, сябры, мяне завуць Воля, гэта відэападкаст Ласкатухі. Нашым пастаянным гледачам уже ведаюць, хто мы такія, а для новых гледачоў гэта відэападкаст, дзе мы балбочам, ласкочам, размаўляем на розныя тэмы, якія нас цікавяць, клапоцяць, але з такой жаночай перспектывы. І сёння ў мяне будзе асаблівы эпізод і асаблівыя госці. Я хацела з вами падзяліцца такім сваім досведам. Апошнія некалькі месяцаў я была часткай фэллоўшыпу CNI Advanced Visibility. Это такі жаночы фэллоўшып, праграма Цэнтра новых ідэй для беларускіх экспертак. Нас было 11 дзяўчын, 6 краін і разам з 21 эксперткамі і ментаркамі мы правялі 31 гадзіну ў дыскусіях, варкшопах і сустрэчах. Вучыліся гаварыць пра сваю экспертызу, працаваць з медыа, будаваць бачнасць і проста падтрымліваць адна адну. І вось наш онлайн-этап скончыўся. Хутка мы з некаторымі пабачымся ў Стакгольме, у Швецыі. А сёння са мной мае каляжанкі, дзяўчыны-удзельніцы фэллоўшыпу, і кожная прыйшла са сваім праектам. І сёння мы якраз будзем практыкавацца ў нашай бачнасці, тут у гэтым запісе з вами. Сёння я запрасіла ў госці Надзея Ількевіч, прадзюсарка, кіраўніца прадакшн-студыі, выкладчыца ЕГУ, арганізатарка міжнародных культурніцкіх праектаў. Вітаначкі, Надзея. Прывітаначкі. Вельмі рада быць на гэтым цудоўным падкасце. Так, і Вольга Кліп, незалежная куратарка, менеджерка і ментарка для мастакоў і мастачак. Вітанкі, Воля. Прывітанне. Дзякуй за запрашэнне. Ну і вось я, каб усё тут не ласкатала адна, хачу, каб дзяўчыны таксама падзяліліся, з якімі праектамі вы прыйшлі на гэты жаночы фэллоўшып. Вось як нас вучылі. З 3 хвіліны укладаемся і пішам свой праект. Я, забегаючы наперад, скажу, што мой праект быў якраз відэападкаст Ласкатухі, вось. Так што у нас такая сёння калабарацыя каляжанак. Таму давайце па чарзе, Надзея, давай пра свой праект. Ой, так з мяне, бо ў мяне праект змяняўся шмат разоў. Вось, я падавалася з такім праектам, як перфаратор Music Lab, дзе нарэшце ў гэтай студыі рабілі запісы з музыкантамі, записывалі лайвы, але потым мой праект трансфарміраваўся нарэшце ў праект відэапрадакшана. Вось, як людзі ведаюць, хто сачыць за навінамі культуры ў Вільні. У нас калісьці быў Space, вось, а зараз мы ўсе свае сілы кідаем на развіццё сябе як экспертаў і прадзюсараў у сферы відэа і кіно. Так, я коротка. Так, дзякуй, Надзея, уклалася ў тайм. Так, Воля. Я на гэты фэллоўшып прыйшла з адным са сваіх праектаў, которым я арганізую мастацкую рэзідэнцыю на поўдні Італіі. І я ствараю такую прастору, куды мы пакуль што 2 разы на рок выязджаем з групай мастакоў. Дагэтуль ездзілі з мастакамі беларускімі, яшчэ да нас у мінулым годзе далучыліся польскія мастакі, і робім там розныя мастацкія інтэрвенцыі, ну а таксама маем час, каб засяродзіцца на ўласнай практыцы, ну і потым робім бачным тое, чым мы займаемся. Вось гэта адзін з накірункаў маёй працы, менавіта над ім я падчас гэтага фэллоўшыпа працавала, ну і пра яго хіба яшчэ буду штосьці сёння распавядаць. Так, дзякуй. І вось зараз вось уже падрабязней мы пра нашы праекты пачалі. Ці ёсць нейкая, можа, у вас цікавая гісторыя, як прыйшла вам ідэя ў галаву гэтага праекта, нейкая перадгісторыя, можа, гэтай сферай, чаму вы пачалі цікавіцца, у якой гэты праект, і для каго вы яго робіце? Я проста вось хацела трошкі пра свой праект распавесці. Хто там нас таксама часта глядзіць, ведае. Проста у нас былі дзяўчыны, сяброўкі, беларускі ЗША, якіх там аб'ядноўвала любоў да беларускай мовы, да актывізму і любоў пабалбатаць. І мы там увесь час нейкія тэмы абмяркоўвалі ў асабістых, там перапісвалі
перапісваліся, перагаворваліся, а потым кажам, а што мы ўсё вось так вот, давайте записывать гэта. Раз мы любім размаўляць, раз мы хочам нейкую думку сваю даносіць, што экспертамі можа быць насамрэч не проста якіясьці такія важныя дзядзькі, якія сядзяць там у гэтых еўрарадыё, а што могуць быць на самом деле любы чалавек, тому што мы ўсе вельмі разнабаковыя, мы ўсе як бы цікавімся шмат такімі рэчамі, і наша думка мае права існаваць, і вельмі хацелася вось такую стварыць утульную атмасферу, дзе проста нейкая там жанчына, але даволі часта мужчыны прыйдуць пасля працы, уключаць, і як у коле сяброў, тому што эміграцыі нам вельмі часта не хапае сяброў, і вось вельмі часта такі водгук, што, ну, вось хочацца кагосьці паслухаць, пагутарыць на нейкія такія тэмы, а вось няма з кім. А так ўсё включаеш ласкатух, паслухаў, як быццам на кухні сабраліся вось гэтыя сябры, і там і дзесьці паплётнічалі, а дзесьці і пра навуку паразмаўлялі, пра штосьці сур'ёзнае. Вось таму, напэўна, нашы людзі гэта такія ў першую чаргу эмігранткі, жанчыны, вось інтэлектуальныя жанчыны, якім цікава вельмі вялікае кола ўсякіх праблемаў абмяркоўваць. Вось што ў вас гэта, Надзея? Так, ну, як я ўжо казала, што складаная сітуацыя з праектамі, вось, але я распавяду пра праект, які вось толькі завершыўся на мінулым тыдні. Адной з часткай вось нашай дзейнасці з'яўляецца таксама крэатыўнае прадзюсаванне і паляпшэнне, то бок сувязяў беларусаў з беларускіх творцаў на міжнароднай арэне. Вось, і мы зрабілі такую праграму якраз са шведамі, вельмі люблю шведаў, са шведскім, пры падтрымцы шведскага інстытута. Гэта такі праект Creative Communities Acceleration Program, які ўключае ў сабе 3 кампаненты. Гэта тэатр, музыка і кіно. І мэта гэтага праекту палепшыць сувязі беларусаў са шведскімі творцамі праз такі працэс сумеснага стварэння нейкага прадукта. І завершыўся вось зараз тэатральны кэмп, дзе прымалі ўдзел 4 цудоўныя беларускі і таксама 5 прафесіяналаў тэатра, якія базуюцца ў Швецыі, але яны самі былі... Было два удзельніка са Швецыі, але таксама у нас былі удзельнікі з Калумбіі, Аргентыны, Бразіліі і Англіі. Вось, і на працягу 5 дзён яны рабілі спектакль, перформанс, які мы паказалі, прыйшло 70 чалавек, і на водгуках, па водгукам былі такія, што упершыню беларусы распавялі пра сітуацыю, якая знаходзіцца, ну, якая ў краіне, без слова Лукашенка і пратэсты. Вось, і для мяне гэта было вельмі натхняльна. Адкуль з'явілася гэта ідэя? Я ўсё жыццё працавала ў гэтых 3 сферах, так, з тэатрам моя першая праца, калі мне было 16 гадоў. Потым я сама займалася музыкай, вось, і зараз я таксама здымаю кіно. І мне захаваючы тебе пераб'ю такім пытаннем, а яка ў тебе адукацыя? Ты таксама звязаная з гэтым? У мяне 4 адукацыі. Першая, гэта я кампазітар па першай адукацыі, потым я навучалася ў ІГУ, дарэчы, Вольга мяне выкладала. Так, тэорыя і практыкі сучаснага мастацтва. Я ўжо не памятаю, які што, але гэта класна сустрэць выкладчыцу. Потым я скончыла University of Manchester, это па крэатыўным індустрыям спецыялізацыю, і ў Агая медыякамунікацыі. Вось. Ну, то бок, у мяне гэта ўсе праекты, это такі мікс з усяго досведа. Вось. І хочацца ім проста дзяліцца з беларусамі і усталёўваць больш сувязяў на еўрапейскай ці міжнароднай, ввогуле глобальнай арэне. Вось такі снапшот. Да, у нас Надзея і жнец, і на дудзе грэецца, і там прадзюсую, там здымаю. Так, дзякуй, Надзея, вельмі цікава. Вольга, давайте, што вы раскажаце сваёй вучаніцы Надзеі? Вучаніцы, слухайце, калі гэта было? Так, даўно хіба ў якім 2013, можа, 2012 годзе.
можа, нават раней. Добра, я раскажу пра прадгісторыю маёй арт-рэзідэнцыі, і яна пачалася, калі мне было 10 ці 11 гадоў. Карацей, я, як шмат беларускіх дзяцей, паехала на поўдзень Італіі па праграме дапамогі дзіцям Чарнобыля. Вось, і патрапіла там у такую вельмі клёвую сям'ю, з которой у мяне захаваліся стасункі праз усё жыццё. І калі ў канцы 22 года нам з дзецьмі ўжо надышоў час выязджаць з Беларусі, я звярнулася менавіта да гэтай сям'і і запыталася, ці можаце вы нас у сябе прыняць на нейкі час. І вось так зімку 22-23 года мы правялі там з дзецьмі на поўдні Італіі, на беразе Іанічнага мора, на першай берагавой лініі, гледзячы на ўсе гэтыя штармы, сонца, там гуляючы па пляжу і гэтак далей. І у мяне тады якраз пачалася супраца з каналам «Сектар», который тады яшчэ не быў экстрэмісцкім, і мы праводзілі першы такой цыкл лекцый для мастакоў па партфоліё-менеджменце. І гэта была адзіная праца, которая у мяне была, гэта быў там першыя часы маёй эміграцыі. І я застанавілася над тым, што дакладна ў гэтым месцы вельмі добра працуецца, ёсць прастора, каб застанавіцца над сваімі ідэямі, і увогуле прастора вельмі натхняльная. Паездзіла яшчэ там трохі па акруге і ўбачыла, што там на гэтым поўдні Італіі ляжаць пласты гісторыі, увогуле гэта тое месца, адкуль таксама бярэ пачатак уся еўрапейская культура. І адразу зразумела, што гэта дакладна тое месца, которое трэба выкарыстоўваць для мастакоў, што ім мастакам там трэба бываць, каб працаваць над сабой, але таксама каб ствараць сучаснае мастацтва там на поўдні Італіі, бо яго там мала. І гэта яшчэ такая перыферыя, я таксама працую з тэмай перыферыі. Беларусь гэта хіба таксама перыферыя, калі мы глядзім з пункту гледжання мастацтва. І поўдзень Італіі таксама перыферыя. І вось што атрымаецца, калі спалучыць мастакоў з перыферыйнай тэрыторыі, а можа там атрымаецца новы цэнтр. І карацей, я вось над гэтым станаўленнем новага цэнтра так і працую. І ўжо ў 24 годзе я атрымала грант мабільнасці і паехала будаваць сувязі з мясцовымі НГО, муніцыпалітэтам, і ўжо ўлетку 24 года мы ўпершыню паехалі туды з групай мастакоў і рабілі там нашы мастацкія праекты. Вось так гэта ўсё пачыналася. Воля, цікава, а ти сама малюєш, займаєшся мистецтвом? Ні, я не мастачка, я куратарка. Кураторка. Мастацтвазнаўца, тое, што называлася калісьці ў Беларусі. Так само, як здогонку до Надзеі пытанне, у тебе адукацыя таксама мастацтвазнаўства? У мяне таксама 4. Давай. Як казала Надзея. Я пачынала вучыцца ў ЕГУ у Мінску, калі ў Мінску ЕГУ закрылася, перавялася ў Санкт-Петербургскі государственны універсітэт, дзяржаўны універсітэт, і там закончыла бакалаўрыят па накірунку liberal arts, сучаснае мастацтва, нешта такое, так? Там дзіўныя назвы гэтыя заўсёды. Потым я закончыла магістратуру ў ЕГУ па накірунку візуальныя і культурныя даследаванні і вучылася у школе Лура у магістратуры на музейнай справе, а потым яшчэ ў 20-м годзе закончыла мінскі кулёк як мастацтвазнаўца. Таксама магістратуру. Таму так, я вось усё жыццё нібыта мастацтвазнаўства вучуся. Дякую, Воля. Мяне ніхто не пытаўся, я вам все равно раскажу. Распавядзі таксама. Мне даволі дзіўна, тому што я вельмі... Я читала адзін выраз, што кажуць, калі вось, напрыклад, вы там уже там у вас крызіс сярэдняга ўзросту, вы не ведаеце, чым заняцца, успомніце, чым вы займаліся ў дзяцінстве, што вы любілі вельмі моцна, і, магчыма, гэта вось вашае, то, што вам па жыцці трэба. І вось у дзяцінстве я вельмі любіла
чытаць шмат і потым хадзіць і ўсім пераказваць гэта, размаўляць. Карацей, я просто была вялікая ласкатуха ў дзяцінстве, і я марыла паступаць на журфак. Але так лёс склаўся, я ўжо тут скардзілася ў папярэдніх падкастах, што мяне там не асабліва верылі ў мяне ўсе, з імі бацькі сказалі: ты журналістка, фу, цябе ў нейкую газету не возьмуць, ідзі настаўніцай будь. Это профессия. Что за профессия журналістка? Я такая, ну да, я ніхто я. Пашла, карацей, я на гістфак, а чым я не шкадую, тому што дзякуючы гістфаку у мяне развілася крытычнае мысленне, якое мне зараз моцна дапамагае. Вось, таму у мяне гістарычная адукацыя, я нават там працавала 4 гады у вучылішчы, выкладала гісторыю, потым у мяне быў бесканечны, бясконцы дэкрэтны адпачынак. Вось, і ў Амерыцы я знайшла сябе ў актывізме і працу ў нон-профіце, ну і таксама вось у блогерстве нейкім і ў відэа падкасцінгу і ў інтэрв'ю бяру і шмат чаго раблю і ўсё навучылася сама. Магчыма, нічога яшчэ далёка да ідэальна, але вось такі раз мы там уже кажам пра advanced visibility, ганаруся сабой, я выдатна, тому што я гэтаму ўсё сама навучылася. Хадзіла на шмат курсаў, там нейкіх слухаю, усіх прыслухоўваюся, таму вось такая мая невялічкая гісторыя. Як мы сёння апынуліся ў гэтым падкасце. Ну і, конечно, я не магу не ўзгадаць, каб перайсці да наступнага пытання, што ўсё гэта дзякуючы яшчэ раз Цэнтру новых ідэй і нашай неверагоднай натхняльніцы і арганізатарцы гэтага жаночага фэлоўшыпу Лесі Руднік. Дзякую вялікі, дзякую ўсім дзяўчынам прычасным, якія былі нашымі менеджеркамі, куратаркамі. Мне падаецца, я вось з усіх я вельмі шмат хожу, я люблю всякие такія бясплатныя штукі, хадзіць, навучацца, і вось гэта маё самы улюблёны, напэўна, застанецца. І таму я хацела вас, дзяўчыны, спытаць, мы былі, колькі там мы казалі, 31 гадзіна разам, так? Што... Які момант быў у вас самы, які момант застанецца з вами, які момант вы перанясеце з сабой там наступны год, у наступны этап, што вашым запомнілася больш за ўсё за гэтыя 31 гадзіну? Надзея. Так я ўзгадываю, бо там все было так вельмі класна зарганізавана і напакавана усімі этымі новымі ведамі, новым вопытам, досведам. І ну, трэба яшчэ час, каб гэта ўсё уклалася ў галаве, але, ну, можа, для мяне такім момантам была пачатак працы з ментаркай. Вось, і калі мяне проста мэта пераключыць свой мозг на больш прадпрымальніцкі, на прадпрымальніцтва з такога, бо я 15 год працую з грантамі, я працавала і па ўсе стороны барыкад, па ўсе бакі. Вось, я працавала і ў донарскай арганізацыі, і таксама грантаатрымальніцай, то бок і фандрайзінгам займалася вельмі шмат. Але зараз вось для мяне такім інсайтам і кропкай стала тое, што мне ментарка дапамагла змяніць мой мозг на 180, на 300, ну не на 360, так, на 180 градусаў і паспрабаваць такі новы шлях і новы падыход да дзейнасці. Так, што мне запомнілася, слухайце, я насамрэч чакаю нашых офлайн-сустрэч. Вось, паездкі ў Стокгольм, сустрэчу ў Варшаве, і я думаю, што дакладна гэта будзе менавіта тое, што застанецца са мной назаўсёды. Бо я ў мінулым годзе таксама брала ўдзел у адной праграме, арганізаванай CNI, і вось дакладна нашыя офлайн-сустрэчы, гэта было самым клёвым. Я, напэўна, калі я думала пра сябе, для мяне ўсё жыццё як бы бракавала вось нейкіх такіх ралявых мадэлей і сяброў добрых, і я іх уже ў дарослым жыцці шукаю і закрываю свой гештальт. І калі я прыйшла на вось гэтую фэлоўшып, я пабачыла столькі класных дзяўчын. У нас заўсёды чамусьці, пра якіх нават большасці не ведае, а мне вось проста хочацца, это адна была з прычын, чаму ласкатухі там запрашаць нейкіх людзей, пра якіх мала хто ведае, і проста, ну, паглядзіце, якія чмурэнныя. Вось я калісьці так рабіла гэта інтэрв'ю з беларусамі ЗША. Паглядзіце, якія класныя у нас беларусы ЗША. І так і тут хацела сказаць, паглядзіце, якія класныя у нас дзяўчыны. І вось гэты вось нетворкінг, і сапраўды ты пачынаеш верыць у сябе. Мне вельмі такі быў інсайт,
як нас вучылі, што як распавядаць пра сябе, таму што ў мяне быў гэты комплекс: ай, ну што я буду зараз пра сябе расказваць, скажуць выскачка, як у нас там сядзі маўчы. А нам сказалі, што варта распавядаць пра сябе, але варта гэта рабіць, ну, як бы канструктыўна, правільна, як бы ты не хвалішся, просто калі ты кажаш факт, па фактах свае справы, вось, то гэта дапаможа. Я вось, дарэчы, адну з сваіх там таких прэзентацый пра сябе пабудавала, базуючыся на таму, што нас навучылі, і яна аказалася, карацей, выйгрышнай, і я падумала, што я буду карыстацца гэтым у жыцці. Таксама вельмі чакаю офлайн сустрэчы і, карацей, вельмі excited. Вось. Пераходзячы да наступнага пытання, вось у нас называецца Advanced Visibility Fellowship. Што для вас значыцца быць бачнай? Ці гэта было натуральна, ці трэба было перадолеваць? Як у вас гэта эвалюцыянівіравала? І ці паўплываў фэллоўшып? Я вось што ўжо трошкі пра сябе такую перадгісторыю расказала, што на мяне на ўпэўненасць дакладна паўплываў. Як у вас было? Ну, я могу пачаць. Ну, паўплывала вельмі, таму што вельмі важная вось гэтая падтрымка, калі ў такім сяброўскім коле дзяўчат цябе падтрымліваюць, і ты не саромеешся распавядаць пра сябе, бо у мяне такая высокая планка, не ведаю, таго, што калі можна пра сябе, не знаю, расказваць, калі можна там хвастацца, да? Ну, то як па-беларуску будзе хвастацца? Хваліцца, да. Пішыце ў каментарах, хто ведае лепей беларускую мову. Так, які сленг пра хвастацца, хваліцца? Вось, пішыце ў каментарах. Вось, і бо я такая, ну штосьці я там штосьці зрабіла, ну клас, ну, але вось пра гэта распавядаць ўсё адно, ну, тыпу, неяк саромеешся, бо ты там бачыш, што робяць там іншыя, ты кажаш, ну не, ну там вось там чалавек А, вось ён, ну, канешне, робіць класна, а шо, ну я тут штосьці тут зрабіла, вось, і мне, дарэчы, дапамагла гэта праграма, ну, паглядзець на гэта з іншага боку, вось, і так узяць там, ну, не ведаю, там, напісаць, такая, ўсё, я прадзюсарка, окей, тыпу, я раблю вось гэта і гэта, і, ну, як факт больш, так, прападносіць, вось, распавядаць пра гэта, і, ну, гэта вельмі класна, але вось, дзякуючы праграме, ну, і можа такая, не ведаю, такая парада, што пачынаць вось з такой advanced visibility значна лепш у такім падтрымліваючым коле. Вось, і ты потым набіраеш гэтыя абароты, то бок так, ага, я тут распавяла, там, окей, там, пайду сябрам распавяду, потым так, уже потым на Фейсбуцы там напішу, вось, і потым там яшчэ напішу, і гэтак далей. То бок стала, ну, лягчэй. Вось. Я распавяду таксама. Ну, я ўжо даволі даўно знаходжуся ў такім публічным полі, таму там раблю нейкія выступы, выклады, і я хіба не саромеюся, і, ну, для мяне гэта не складае нейкай праблемы. І для мяне год назад я пачала супрацу з SMM-менеджеркай, і як бы яна запатрабавала ад мяне, каб я пісала рілсы. Вось гэта для мяне была гэта быў для мяне самы жудасны страх мой. І я таксама дакладна з гэтым усё яшчэ працую. Але вось тое, што для мяне дакладна стала чымсьці новым, вельмі натхняльным і падтрымліваючым, гэтая практыка I am remarkable, да которой я спачатку так аднеслася, ну, пра што вы мне тут расказваеце? А потым я застанавілася, што, ну, дакладна трэба сабе прысвойваць усё тое, што мы робім, бо мы робім шмат больш таго, нават пра што мы можам распавядаць. І я зараз нават гэтую практыку ўзяла для сябе, калі працую з мастакамі і з мастачкамі падчас там працы над іх партфоліо.
я прашу, каб яны расказвалі і прысвойвалі таксама сабе свае заслугі. Бо калі ты гэта прысвойваеш і разумееш, што гэта не прахваліцца, як вы кажаце, а гэта, ну, сапраўды тое, што мы робім, і трэба, каб людзі пра гэта і ведалі. Вось. Дзякуй, Воля. Я адзіны такой кантэкст для людзей, хто не зразумеў. Нам у фэлоўшыпе прапанавалі, вось, дзяўчыны, давайце, каб вучыцца распавядаць пра сябе і не нарошчваць гэты комплекс самазванца, вось такая практыка. Пісаць кожную сераду ў чаціку. I'm remarkable. Это значит, я выдатная, калі вось так перавесці прыблізна на беларускую, таму што, напрыклад, я выдатная, таму што я зрабіла вось гэта, нават я выдатная, таму што каструлю там рондаль баршчу наварыла, і гэта ўжо часам бывае вельмі добрая справа, таму што столькі спраў усяго, што не маю часу на штосьці іншае. Вось, але, конечно, калі ты чытаеш і такое адчуванне, вось заўсёды я яшчэ зразумела, мы так адна адну падтрымлівалі падчас, вось радуешся, як быццам гэта вось з табой штосьці здарылася, не было нікага пачуцця, таму што у нас ёсць такія стэрэатыпы: о, гэтыя жаночыя калектывы, адны змяюкі, зайздросцяць адна адной. А я ніколі такога ў жыцці не адчувала, таму што для мяне самая вялікая падтрымка ў мяне ішла менавіта ад жанчын, ад сябровак, ад жанчын, і ўвогуле лепшыя там штосьці я што атрымала, гэта былі жанчыны. Таму вось змагаемся з стэрэатыпамі. І наступнае пытанне якраз таксама ў працяг гэтай тэмы жанчын: як гэта рабіць публічны праект, калі ты жанчына? Ці ёсць нейкі дадатковы цяжар, пра які не прынята гаварыць? Вось таксама, калі ўжо я распачала пра сябе. Нават вось, напрыклад, я ўжо таксама дзяўчынам распавядала, там паклікаў нас Лукашук, ну як паклікаў, ну я напрасілася, ладно, я напрасілася да Лукашука ў эфір распавесці пра ласкатух, і нас назвалі падкаст пра секс. Ну, тыпу, ну вось дзяўчыны прышпільныя, да, вось, напэўна, прыйдуць на іх паглядзець, калі ты напішаш, што падкаст пра секс. А ў нас там прыйшла мая каляжанка Яна, у якой PhD па хіміі, і ўвогуле такая: што? Ось, і мы лічым там сябе нейкімі інтэлектуальнымі дзяўчынамі, якія чыталі там праект 2025 на 800 сторонак, там ці Яна занураецца ўсе гэтыя артыкулы, нас там называюць падкаст пра секс, і часам бачу, ну, такое спрыманне: а нейкія там дзяўчыны балбочуць нешта, хаця ў нас ёсць і шмат. Просто такі хочацца сказаць, што могуць быць рознабаковыя. Мне цікава і пра секс паразмаўляць, і пра стасункі, і пра ўсё, але пры гэтым я магу, наступнай тэмай можа быць пра космас, а яшчэ там наступная тэма можа быць, я не ведаю, пра падаткі, як мы з маёй ментаркай жартавалі, она такая скроліць нашы відэа, кажа: мілфы, наступнае відэа падаткі, што у вас мілфы і падаткі? Я кажу: вось так, да, мы адзін выпуск робім пра мілф, а іншы пра падаткі. Так, смехі смехамі, што ў вас, дзяўчыны? Слухайце, я вось вельмі часта сутыкаюся з гэтай тэмай, таму што жанчынам складаней нібыта рухацца, ну, вось там прафесійна. Але я з гэтым ні разу не сутыкалася. Можа, таму што я працую ў сферы мастацтва, і апошнія дзесяцігоддзі мне здаецца, што гэта прафесія становіцца больш жаночай, чым мужчынскай. Таму але ну, я як бы працую з гэтымі праекты таксама як бізнесоўца. Вось, таму сустракаюся не толькі там з мастакамі, мастачкамі, куратаркамі, куратарамі, але таксама мяне як жанчыну ніколі не ставіліся да мяне як да жанчыны. Я так зараз таксама думаю, можа, яшчэ таму, што я вельмі часта паўставала не толькі як жанчына, але як маці. У мяне уся мая прафесійная дзейнасць, которая найбольш развіваецца апошнія 15 гадоў, увесь гэты час у мяне былі малыя дзеці. І я заўсёды працавала як бы з гэтым дзіцём на руках. І прыходзіла на ўсе, і на выставы, і на сустрэчы, на спатканні. Не ведаю, мабыць, там уміляліся гэтым дзецям людзі, і ці я цяжарная прыходзіла, ці з малым дзіцём, заўсёды на гэтыя сустрэчы, і да мужчын, і да жанчын. Але вось дакладна ў мяне ніколі не было праблем, каб мяне як жанчыну недзе там прыгнечвалі ў маёй прафесіі. Вось, таму ёсць такі дзіўны досвед. Сярод прадзюсараў вельмі шмат дзяўчын. Дзяўчат, жанчын, гэта такая, не ведаю, цікавая
цікавая насамрэч гісторыя, але ўсё адно, напрыклад, там у медыа, ну, перавага аддаецца там мужчынам прадзюсарам, бо яны такі, ну, яны такі сур'ёзныя, там не то, што ты там дзяўчына. Вось, але ў гэтым годзе, ну, то бок, калі браць там пра медыа такую гісторыю, у гэтым годзе ўпершыню Оскар за 100 гадоў атрымала дзяўчына-аператарка. Вось, і гэта, ну, у мяне шмат знакомых дзяўчат, якія там прафесійна займаюцца аператарствам, яны вельмі класныя аператаркі, але гэта такі ёсць стэрэатып, што там, ну што она там, это ж тэхніка, вось там, як малпа, там, што яна не ведае, як гэта рабіць. Вось, але, ну, вось, гэта супер класна. І, ну, я, можа, хачу сказаць, што там, не ведаю, ну, у беларускім поле мужчынам у медыа, мне здаецца, значна яны больш бачныя. Вось, таму што яны как бы, ну, вось яны такія, ну, я там вось то раблю, я такі вельмі класны, і дзяўчаты такі, ну да, окей. Вось. І, ну, я не ведаю, ну, больш інтэрв'ю насамрэч бяруць у мужчын. Вось, больш у медыа распавядаюць там пра праекты, якія робяць мужчын. Ну, я не ведаю, можа, гэта такі мой стэрэатып. Вось, не ведаю. Але, ну, сярод рэжысёраў значна менш дзяўчат, ну, таксама бачных. Вось, і не ведаю, я спадзяюся, што гэта хутка будзе змяняцца, і таксама медыа і мастацтва будзе неяк ужо ураўнаважана і будзе больш бачнасці. Таксама ўжо хай прабачыць мяне Зміцер, што я вечна яго, ну, і бо гэта я адно медыа, што гляджу, гэта камплімент. Еўрарадыё, я толькі гляджу Еўрарадыё, таму буду прыкладвацца да Еўрарадыё прадаваць, што калісьці там быў эфір, дзе было 4 запар жанчыны, і ўсё-такі напісалі, о, адны жанчыны, а я ўпэўнена, каб было 4 запар мужчыны, ніхто б нават не напісаў, о, 4 запар мужчыны. То бок заўсёды неяк там ці дадуць якойсьці жанчыне штосьці, о, ну, гэтыя DI, тыпу, ну, як там уводзяць правы роўнасці, і абавязкова, калі нават кагосьці возьмуць па DI, кажуць, ну, гэта таму што у яе не хватала кваліфікацыі, і вось проста ўзялі на гэту на гендерную квоту. Хаця, ну, вось такія рэчы, да, канешне, крыўдныя. Мы рабілі калісьці выпускі пра гендерныя квоты, і пра тое нават было даследаванне, што жанчыны-дырэктаркі прымаюць лепшыя вырашэнні, чым мужчыны, і шмат ёсць уже там, што жанчыны лепей у мультитаскінгу і ўсім іншым, і не такія ўжо эмацыйныя, як усе крычаць, да, паглядзіце на цяперашнія войны і скажыце, хто эмацыйны. Але працягваем змагацца са стэрэатыпамі. Я вось такая хацела яшчэ асабістую гісторыю распавесці вось пра беларускае грамадства. Зараз не хочу не пакрыўдзіць нікога там з мужчын, просто распавядаю дакладна прыклад свайго дзяцінства. Калі я расла, вось у мяне быў той стэрэатыпная сям'я, дзе маці ўсё цягнула на сябе, бацька хадзіў на працу, прыходзіў, садзіўся на канапу, глядзеў тэлебачанне, ўсё, яго дзень завершаны. Маці там хадзіла на працу, гатавала, глядзела дзяцей, займалася дамаўляцца там штосьці парамантаваць у хаце, там правесці тэлефон, гэта ўсё было на маці. Вось, і такі было амаль у кожнай хаце. Там бацькі ці не было, ці ён піў, ці вось такі вось, як у мяне быў, у маім коле сябровак. І памятаю, што калісьці былі, не памятаю, які год, былі выбары прэзідэнта, і я там штосьці кажу, была, ну, это не апошнія вось гады былі. І там была адна кандыдатка жанчына, кажу, мама, ну, ты не хочаш вон за жанчыну прагаласуй, бачыш, яна класная. Вось, а моя маці кажа, ну, так жанчыны, яны ж не ўмеюць кіраваць, яны ж нічого не ўмеюць. Я кажу, ты сур'ёзна? Ты ўсё жыццё кіравала ўсім? І ты мне зараз будзеш уціраць, што жанчына не зможа кіраваць краінай? Чамусьці ў нас у саміх, і я хачу, каб гэта засталося ў гэтым старым савецкім пакаленні, а новае, вось нашае, як бы, каб яно ўжо ад гэтага пазбаўлялася, і каб дзяўчыны глядзелі сапраўды на ралявых мадэлей, вось, і не рабілі памылак старых. Можна я дадам пра мультитаскінг? Слухайце, ну куды ўжо больш мультитаскінг, чым у жанчын? Калі я цягам дня магу працаваць над усімі сваімі 5 праектамі, таксама адказваць на пытанне 4 настаўніц у кожнага з дзяцей, вось, там, рыхтаваць вячэру і, ну, і таксама, не ведаю, яшчэ спортам займацца адначасова. Таму, не, мультитаскінг – гэта дакладна тое, што толькі жанчыны могуць зрабіць.
Вось. Так, мне таксама вельмі знаёма, літаральна недавно на днях там штосьці закінула там малую у ванную, тут паралельна пішу нейкі пост, і яшчэ ж я прыдумала, я ж недаразвітая, трэба яшчэ болей закваску на хлеб, там штосьці кармлю, і падумала, навошта я сабе гэта ўсё прыдумляю, вечна недаразвітая, шукаю сабе нейкія там накірункі развіцця, вось, ну, гэта такое ёсць, да. Так, калі мы пераходзім да наступнага пытання. Хацела б трошкі, вось мы ўсе з вамі эмігранткі, і вось такое пытанне, ці існаваў бы, як вы думаеце, гэты праект, калі б вы засталіся Беларусі, ці менавіта эміграцыя яго спарадзіла? Таму што вось вяртаючыся да мяне, я дакладна бы не рабіла гэта ў Беларусі, я яшчэ тады ну і ўвогуле вось пра бачнасць я была даволі, я лічу сябе напэўна такім зацюканым жыццём чалавекам, і праз нейкі вось боль эміграцыі, праз боль 20-го года, праз актывізм мяне вось гэта ўнутранае раскрылася, зноў вярнулася ў тое дзяцінства, воля, якая там хацела штосьці рабіць, мяняць свет, там размаўляць, казаць пра гэта, гучаць. Я думаю, што жыццё ў Амерыцы, вось гэта такая ўсё-такі, хаця і ў Амерыцы там не зусім мы бачым, ёсць дэмакратыя і воля, але е зашмат болей, чым у Беларусі. Мяне гэты праект, я лічу, ён бы не існаваў у Беларусі, гэта вось эміграцыя спарадзіла гэты праект. Эміграцыя, боль і ўсё гэта. Як у вас? Ну, я могу пачаць, бо я з'ехала яшчэ да 20-го года, я з'ехала спецыяльна, бо я ўжо хацела з'ехаць. Я з'ехала ў 2017 годзе, і я, дарэчы, цікавы факт. Я шукала некую стыпендыю, куды падацца, паехаць. Я хацела пажыць у Амерыцы. Вось, я шукала розныя праграмы, я пабачыла, што Франак Вячорка выйграў некую, потому што пра яго напісалі, там Франак Вячорка выйграў суперпрэстыжную стыпендыю, і такі ўсё вау, ну то бок там цэлая была стацця, там типу, там артыкул на сайце, усе СМІ пра гэта напісалі. Я падумала, блин, што гэта за стыпендыя? Вось, я пагугліла. Вось, гэта апынулася Civil Society Leadership Award. Я на яе падалася. Вось, і, дарэчы, таксама выйграла. Я атрымала магчымасць таксама атрымаць магістратуру ў Амерыцы. Вось, але, канешне, пра мяне ніхто не напісаў. Вось, ва ўсіх медыа, што я выйграла прэстыжную стыпендыю. І я паехала ў Амерыку, але я паехала не ў Вашынгтон, там як... Ну, як усе там, не ведаю, крутыя людзі, вось. А я трапіла ў Агая, вось, у Athens, такі маленькі гарадочак, якім 30 тысяч насельніцтва. Вось, я там стала адразу спрабаваць штосьці рабіць, тое, што я рабіла ў Беларусі. Вось, і там гэта адбылося значна лягчэй. Вось, у цябе не пыталі тупых пытанняў, а навошта ты гэта робіш? Тому што ты такі, я хочу зрабіць там парк. Вось, і мне патрэбна супольнасць, каб вы мне дапамаглі. І такі, канешне, все, плейсмейкінг, все зразумела, давайте зараз вот табе фарбы, вось табе там доскі, вось табе людзі, калі ўсё дапамагчы, мы прыйдзем, дапаможам. І гэты досвед насамрэч змяніў мае адносіны вось да такой культурніцкай арганізацыйнай дзейнасці, і таксама ён змяніў мой падыход да таго, як арганізоўваць працэс, бо там значна больш павагі да таго, што ты робіш. Вось, там ёсць такая значна больш, ну, падтрымліваючая атмасфера, чым у Беларусі. Вось, і, ну, і ніхто не задае такіх пытанняў, а навошта ты гэта робіш, ты што там, што сидзіць, знайдзі нармальную працу, вось, больш там не рабі там свае мастацтва, все такое. Вось, і потым я паехала ў Украіну, вось, і в Украіне, канешне, там яшчэ больш гэта было там, ну, супольнасць падтрымліваючая і культура таксама. Я пабачыла, як украінцы развіваюць і падтрымліваюць сваю культуру, што яны спяваюць свае песні, што яны робяць свае традыцыйныя, не ведаю, рытуалы. Ну, то бок там гэта ўсё прапітана культурай свае і таксама гонарам за сваю спадчыну.
Вось гэта я таксама ад іх узяла трошачкі. Вось потым я жыла трошкі ў Чэхіі, вось зараз у Літве, і мне здаецца, што я такі, можа, чалавек свету, і на жаль, я можа калісьці, калі будзе магчымасць, я павярнуся ў Беларусь, вось, але мне здаецца, што мяне больш драйвіць тое, калі ты ў іншых краінах збіраеш людзей свету да кучы, талакой такой, вось, і вы штосьці робіце. Вось, я думаю, што такіх праектаў ну, не магло бы атрымацца насамрэч у Беларусі, але вельмі бы хацелася таксама хоць адзін раз, але правесці штосьці цікавае, міжнароднае, напрыклад, там, не ведаю, у Нясвіжскім замку, вось, ці дзесьці яшчэ. Воля. Ну, дакладна рэзідэнцыі на поўдні Італіі, калі б я жыла ў Беларусі, было б складана атрымацца. Вось, таму, хаця я ўжо ў Беларусі некалькі разоў рабіла таксама такія рэзідэнцыі для мастакоў. Ну, таму для гэтага ўжо былі нібыта такія падставы, каб працягваць гэтую дзейнасць. Але я разумею, калі б я была зараз у Беларусі, то дакладна ў Італіі гэтай б рэзідэнцыі не было, нават пры найлепшых абставінах. Вось, ну, па-першае, гэта, ну, я ж лічу, што, па-першае, па-за прычынай гэтых граніц і гэтых шчэраг на граніцы, ну, з которые мяне вельмі не даюць рухацца наперад. Вось, таму гэты нібыта імпэт ён пайшоў ужо пасля пераезду, каб над гэтым праектам працаваць. І, канешне, чаму ён яшчэ гэты праект паўстае, ну, бо я не магу паехаць зараз у вёску на Нёман да мамы, ну, але мне трэба дзяцей кудысьці летам вывезці і зімой таксама. Ну, таму мы едзем на бераг Іанічнага мора. Мы сёння з вамі размаўлялі шмат пра жанчын, і вось такое напрыканцы пытанне. Калі шмат беларусаў размаўляюць, яны кажуць, вось там хочам дэмакратычную, вольную Беларусь, хтосьці кажа беларускамоўную, беларуская мова у першым чарзе. А я вельмі хацела бачыць Беларусь феміністычную. Вось. Калі вы думаеце пра Беларусь, у якую б вы хацелі вярнуцца, жанчына ў ёй выглядае інакш, чым зараз. Што б вы хацелі, як бы вы хацелі, жанчыны адчувалі сябе ў новай гэтай Беларусі? Жанчына-прэзідэнт. Мне б хацела жанчыну-прэзідэнтку ў многіх краінах, і ў Амерыцы Так, таксама. дакладна. Слухайце, ну, мне цяжка сказаць, як я бачу гэтую жанчыну, але я бачу, што зараз жанчына беларуская вельмі такая стомленая, мне здаецца. Вось, таму больш хацелася б, каб беларуская жанчына, да і ўвогуле ў кожнай жанчыны было больш часу на сябе, для сябе. Я бы хацела, каб, ну, куды б, не знаю, мне комфортна было павярнуцца, калі бы гэта было так equal, да, раўнаважна. Да. Раўнапраўе. М? Раўнапраўе. Да, калі б гэта было, ну, так пораўну, да, то бок, як, напрыклад, там у той жа Швецыі, там у іншых краінах, да, там у дэкрэтны год, там у дэкрэт можа ісці і мужчына, і жанчына, вось, і нема такіх градацый ці стэрэатыпаў, што, ну, не, тут вось бы вот жанчына не можа на гэтай працы працаваць, да, ці мужчына не можа, ну, мужчына бы лепей гэта зрабіў. Вось, каб гэта было такі, не ведаю, супольнасцю, талакой, і каб больш раіліся насамрэч з жанчынамі, і жанчыны займалі больш такіх кіраўнічых
пазіцый, вось, там ад прэзідэнта да розных дырэктароў, там, не ведаю, музеяў, тэатраў ці штосьці яшчэ, каб яны такі сваёй добрай энергіяй дапамагалі развіваць краіну. Мне вось две галоўныя такія ідэі. Мне б хацелася, щоб нарэшце ад жанчын адчапіліся ад гэтага грамадскага ціску, і жанчыны пачалі выбіраць тое, што ім насамрэч падабаецца і хочацца, каб не было вось гэта: часікі цікаюць, нарадзі ідзі, выйдзі замуж. І ну давайте пашырым, вельмі шмат жанчын у тыя замуж пашлі і нараджалі дзяцей, таму што іх там усе ціснулі, і потым стомленасць. А каб гэта быў асэнсаваны выбар, я там хачу замуж ці не хачу, хачу дзяцей ці не хачу, каб не было вось гэтага ціску, і проста каб самі жанчыны пачалі верыць у сябе, таму што з самага дзяцінства заўсёды вось мне заўсёды цікава, ну нібыта все нараджаюцца аднолькавымі, але потым штосьці здараецца, што хлопчыкі вераць у сябе, ў свае сілы, а дзяўчынкі не, яны як бы вось там забітыя. І каб гэтага не здаралася, каб бацькі выхоўвалі моцных дзяўчынак, не прыгожанне ў калектыву. Мне вось хочацца плакаць, калі я бачу на 8 сакавіка пра слабы пол, кветачкі, празднік свята вясны. І я вось гартаю стужку, вось нават тых, хто застаўся ў Беларусі, і потым адкрываю нашу эмігранцкую, дзе ўсе такія: правы жанчын, мы там зараз гэты кабзда патрыархату, а там у Беларусі свята кветачак. Я сама такая была, калі жыла ў Беларусі, там ёсць 20гадовую, ну 8 сакавіка падарыце мне кветачкі. І я неяк эвалюцыянавала з гэтага. Тому мне хочацца, па-першае, каб жанчыны пачалі верыць у сябе, што яны крутыя. Можна я далучуся? Хіба менавіта потому я не верыла ў гэтае свята 8 сакавіка ў Беларусі. Бо ну, гэта абсурд нейкі, так? Вось гэта той дзень, калі мы дорым жанчынам кветачкі. Дзень кветачак. І зараз я таксама ў інстаграме там у сябровак бачу: дзень вясны, дзень кветак. І вось дакладна пасля пераезду ў Варшаву я ўжо неяк так асэнсоўна падышла і зразумела, пра што ўвогуле гэтае свята. Ну і таму гатовая яго святкаваць. Што дзякуй вам за гэтую гутарку. Час праляцеў вельмі хутка, мне было вельмі цікава. Сябры, хто нас там даглядзеў да канца, пастаўце, калясачка, падабайку, падтрымайце дзяўчын, падпісвайцеся на канал Ласкатухі, распавядайце сябрам, дзяліцеся, і калі ласка, верце ў сябе, вы ўсе класныя мужчыны і жанчыны, і не зважайце там увагу на стэрэатыпы, на гэты ціск. Мы ўсё можам разам, тому што мы беларусы. Апошняе слово, хто хоча. Дзякуй за запрашэнне, вельмі цікавая размова. Хачу паслухаць яе яшчэ раз. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Вось, падпісвайцеся абавязкова, ставце падабайку, званочак, вось. І дзякуй, Воля, за такі цудоўны падкаст. Дзякуй, Вольга, за размову. Было супер, утульна і класна. І падпісвайцесь не толькі на Волін падкаст, але яшчэ на ўсе праекты Надзеі і на мае таксама. Так, все спасылачкі будуць у каментарах абавязкова. Да, праглядзіце, падпісвайцесь, добрая завага. Ну што, пакуль. Пакуль.